Ездзіш па краі і чуеш: у адной вёсцы беларускую мову, у другой украінскую, у трэцяй рускую ці мардоўскую. Звычайныя людзі. Але глянеш на цвёрды рот такога і разумееш, што прыйшлі сюды самыя прадпрымальныя, самыя, у добрым сэнсе гэтага слова, авантурыстычныя. І гэтыя украінцы, беларусы, рускія не кідалі слоў на вецер, а жывілі гэты кінуты, бросавы, пустошны край, набудавалі ў ім гарадоў, вёсак, заводаў, правялі чыгункі, угрызліся ў скалы руднікамі, спусцілі ў мора караблі. І аднак у першапачатковай чысціні збераглі свае мовы, часам больш чыстыя, чым нават на радзіме. Сваімі рукамі стварылі сабе новую радзіму і нікуды з яе не пойдуць. Пабраталіся з карэннымі жыхарамі, удэ, нанайцамі, тазамі, як кедры пусцілі карані ў гэтую зямлю і не далі яе ў крыўду нікому і не дадуць.